Добрый день усім добрым людям. Знаёмыя беларусы попросили усталяваць вось такі палаценцасушитель, рушнікасушитель, які рабілі ў Санкт-Петербургу. Такі бачу першы раз, асабліва мне адразу ўразіла тое, што можна яго ось так вот цягаць за сабой. Зараз распакоім, паглядзім, што там яны расейцы выдумалі. Упаковано все вельмі добра, двойная охота, нават один пакет і яшчэ тут обмотана пленкой. Зразумела, пашпарт і комплект для монтажу. Вось таким чынам ён подключаецца да розетки. Вилка, вось тут злучэнне у нас. А на справе мы маем вось такі дрот, які можа хавацца туды сюды. І трэба зараз неяк гэта ўсё прыгожа падключыць. Калі б гэтую частку награвальніка павярнуць вось так, то можна было бы нават падключыцца і схаваць гэты выпуск. І зусім было б не відно дратоў. Але нам займаюць вось гэтыя две пломбы. Раз і два. Гэты мы можам выкруціць. І прычым тут у нас 6 сантиметров адасіць сюды. А гэты крепеж нам дазваляе нават і болей, чым 6. Можна і 7 сантиметров рабіць. Таму трэба чакаць адказу замоўцы. Толькі разважаў, як гэта бы не павярнуць, зняўшы гэтыя плёмбы. Але вось чым справа, адкруціў вось гэты вінт. І ўсё, вось яно, калі ласка, павярнулася. Зараз я зафіксую і буду глядзець далее, як бы мне гэта добра змантаваць. Выключу яго цалкам, паглядзець, што там робіцца далей. Але далей вось толькі што я змог зрабіць. Вось так. Тут хутчэй за ўсё трэба ўжо сапраўды гэтыя плёмбы здымаць. Ну, туды я ўжо не палезу. Яшчэ здзівіла, што клемнікі бачыце розных колераў. Земля, 0 і фаза. Ну, прыемна. Магутнасць гэтай штуковіны 300 Вт. І, дарэчы, вось што трэба адразу рабіць. Чытаць інструкцыю. Тут усё добра напісана. Адкруціў, павярнуў, а не метадам проб і памыла. Усталяваў крепеж для палаценца гэтага рушніка-сушыльніка. Вельмі добра, што тут ёсць такія адтуліны, дзе можна ключ уставіць і добра даціснуць, павярнуць. Вось тут яно трошку бачна. Ага. Но самае цікавае, што размеры розныя, монтажныя. Знизу 403 миллиметра. Вось тут. Нет, вось тут 403. А сверху атрымалася 400 по горизонту. По вертикали у меня атрымалася 1098. И отсюль до сюль так само у меня атрымалася 103 миллиметра. Как не прошибить, я одразу просвердлюю вось тут адтуліну, замацую один, выставлю по уровню, и тогда будем бачно, як далее рухаться. Все добро, а не что атрымліваецца тое, что у нас провод ідзе вертикально адтуль зверху, он ідзе, и у нас тут и крапление, две кропки, так само вертикально, и тут уже як мінёр, трапіш ці не трапіш. Я зразумела, пасунуўся трошку у бок ад таго, што я планаваў. Тут у нас 3 сантиметры, і 1,5 сантиметра максимально я вось так пасунуў у гэты бок. Спадзяюся, што не траплю ў пасткаў. Першы кронштейн замацаваны. У провод не трапілі, дзякуй Богу, і каб прасверляваць гэту цуда-плітку, на вельмі цвёрда. Я у 2 этапы. Зразумела, такім свердлом нічога не трымаецца, толькі сапсуем плітку. Таму адразу я вось гэта кітайскае свердло, у меня ёсць такое. Прайшоўся 4 мм, а потым гэтым алмазным ужо прабіў плітку на 6 мм. І далей прасвятляваў папядзітавым. Калі ёсць кропка апоры, то можна дакладна тады вымераць наступную кропку, прыставіўшы сушыльнік па уровню. І вось у нас адмалёвана гэты крапеж, які будзе ўсталёваны. Замацаваў гэты абагравальнік электрычны. Вось усё файна атрымалася. Адзінае, што спужаўся, думаю, як я выміраў, таму што вось гэты
падключэнне мне адтуліну цалкам не закрывала. А насамрэч гэта проста трэба было пасунуць вось так акуратненька гэты абагравальнік, рэгулятар, і ўсё, яно схавалася. Што тычыцца вось свёрлу. На другой адтуліне гэта свярло зламалася, і пабедзіць застаўся у адтуліне, што я свярдляваў. Таму добра, што ў мяне было вось такое свярдло, і з яго дапамогай я высверліў усе астатнія 3 адтуліны. Монтаж гэтых кранштэйнаў пад ацепляльнік таксама было непроста зрабіць, таму што гарызонт па кранштэйнам не б'ецца. Прыходзілася ставіць адразу першы кранштэйн, потым другі, потым трэці і толькі потым 4. Так атрымалася добра. А калі спадзяваўся б толькі на ўзровень гэты будаўнічы, то нічога б не было. Білася на 3 мм, якраз як я мераў у самым пачатку, была розніца. А зараз усё файна. Трэба падключаць уцепляльнік, і добра, што параіў Андрэй, майстар па плітцы, зрабіць там нішу за пліткай. І туды можна будзе схаваць астатак гэтага дроту. Так будзе ямчэй працаваць, чым проста б ён быў мурованы, і неяк яго хавай, куды дзяваць, калі што застанецца. Падключыў. Земля, 0, фаза. Зараз буду усталёўваць сам абагравальнік. Замацаваў на кранштэйнах, адсунуў у бок клемнікі гэты, і ўсё, што лішняе, я вось сюды засунуў. Выдатна. А клемнікі, якія я абгарнуў яшчэ і застужкай, я зараз устаўлю у гэтую вось трубачку нішу і пастаўлю, ўсё будзе добра. Падаў напружанне, і прыбор зараз чакае каманду. Тут ён дастаткова цікавая рэч, таму што тут ёсць і экстра нагрэў, калі ты хочаш, і ёсць таймер, каб было нагрэва, і ахова ад замярзання, і ёсць тут функцыя памяці. Ну, трэба разбірацца. Адзінае, я ведаю, што тут, калі вось так круціць па гадзіннікавай стрэлцы, то вось у нас гарыць 5 светладыёдаў чырвоных, і, значыць, ён павінен хутка грэцца. Калі ў адваротны покруціць, мы зменшаем тэмпературу, і калі мы націскаем вось гэтую кнопачку, мы неяк тут пераходзім у розныя рэжымы. Але гэта трэба разбірацца. Галоўнае, каб ён зараз нам грэў. Прайшло пару хвілін, і што ж, ён пачаў грэцца. Вось на гэта, калі трымаю яго рукой, цёпленькі такі. Гэта яшчэ не, а вось гэтыя галоўныя прагрэліся. А з гэтага боку таксама цёплы. Мы пакруцім ручачкай, зменшым тэмпературу нагрэва, каб ён надта моцна не грэўся. І вось ён зараз будзе лезь, там, я ведаю, градусаў, можа, якіх 25-30 падтрымліваць. Яшчэ хочацца зазначыць, што малайцы ўсё ж такі вытворцы, таму што абярнулі яго вось такой плёнкай. І зараз, пакуль ідзе будоўля, пакуль яшчэ дзверы не стаяць, тое-сёе, не вісіць паталок, то гэта плёнка будзе абараняць яго ад пылу. Усім усяго добрага. Пакуль.